25 чэрвеня 1928 года. У вёсцы Высокая, у маёнтку, які да рэвалюцыі належаў сям'і Макшыцкіх, распачаўся з'езд камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. З'езд ішоў цэлы месяц. Некаторыя яго называюць першым з'ездам, і гэта, часткова праўда. Насамрэч, камуністычная партыя Заходняй Беларусі ўжо існавала, але яна была часткай польскай камуністычнай партыі. Заходняя Беларусь тады была часткай Польшы. А 28 числа яна становіцца типа самастойнай. Як самастойнай? Рэальна яна падначальваецца Камінтэрну, бо ад яго і фінансуецца. І тое ж самае ў гэтыя ж прыблізна дні адбываецца і, напрыклад, з камуністычнай партыі Заходняй Украіны. Яна таксама пераходзіць пад прамое кіраванне Камінтэрна. Гэта экспарт рэвалюцыі такі. Рэальная гісторыя камуністычнай партыі ЗБ слаба вывучана. Напэўна, таму што яна рэальна трагічная. Для мяне асабіста гісторыя КПЗБ – гэта гісторыя даверлівасці і падману. Сапраўдныя дзеячы беларускага руху паверылі камуністам і далучыліся да гэтай партыі, спадзяючыся выкарыстаць яе магчымасці для пашырэння нацыянальнага руху. Але ж выкарысталі іх. Больш за тое, калі яны сталі непатрэбныя, то большасць кіраўнікоў партыі былі рэпрэсаваныя, мала хто перажыў тыя рэпрэсіі. На жаль, ёсць пагроза, што сённяшніх, скажем, посткамуністаў не перажыве і сам будынак, у якім праходзіў з'езд. Хаця ён і парк побач павінны ахоўвацца дзяржавай, на жаль, ён у вельмі кепскім стане і працягвае разбурацца. А будынку ўжо больш за 120 гадоў. Будаваўся ён тады, калі Высокае было цэнтрам воласці. І тут была не кепская прамысловасць. Тут працавала вытворчасць паперы, млын, вінакурня, вапнавы завод. А дзякуючы таму, што Высокае і зараз знаходзіцца на старой Віцебскай трасе, там існавала 3 карчмы. Гэта шмат. Асобная цікавая гісторыя Высокаўская царква. Хаця яна і пабудавана ў мураўёўскім стылі, яна насамрэч прыгожая за кошт дэкору. Яе унікальнасць, праўда, не столькі ў знешнім выглядзе, колькі ў тым, што гэтая царква ніколі не працавала. Справа ў тым, што царкву скончылі будаваць у 1917 годзе, а тут рэвалюцыя, вайна, пачатак барацьбы за рэлігіяй і гэтак далей. У выніку нават ёсць пытанне, ці была царква хаця б асвечана. Але давайте будзем аптымістамі і будзем верыць у тое, што Высокае калісьці стане камфортным месцам для жыцця, а не будзе развальвацца як зараз. Можа быць, нават турысты туды змогуць паехаць. Усё ж такі на сённяшні дзень там яшчэ ёсць на што паглядзець.